Вітаю, некалькі слоў наконт самай таннай разгрузкі такой прылады, якая у нас распрацавана дзеля падвесу будаўнічых інструментаў. У ёй ёсць наладка, моцы з якой яна цягне трос, ёсць шарык абмежавальны, які магчыма на трасе уставіць, зацягнуць, і будзе мінімальны выхад таго траса, якой вам павінен. Тут я прамацаваў персцёнак такі на вяроўку, ось, і на лямку заплечніка. Всё надта проста, ну, даволі добра робіць. Ось першы выхад з такой прыспасобай. Гэтых карабінаў няма у базавай гэтай коробкі, таму трэба іх набыць, ці нейкія такія гакі, каб чапляць сюды і сюды. Ну, магчыма, сюды нават гак лепей будзе, каб зачапляць і потым лёгка вычапляць, каб не ціснуць сюды. Ось.